Хор анёлаў спявае з нябёс, нарадзіўся нам збаўца Христос. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі. Радасны спеў анёлаў, пакланенне трох мудрацоў і жывая цікаўнасць бэтлемскіх пастушкоў захвочвае нас, каб і мы не абмінулі нашай увагай і не былі абыякавыя да гэтай радаснай і вялікай падзеі нараджэння Езуса Христа. Сын Божы нарадзіўся як чалавек, стаўся падобным да нас ва ўсім, апрача граху, каб прынесці ў гэты свет збаўленне, каб дапамагчы чалавеку адшукаць той вобраз, паводле якога мы былі створаны, каб дапамагчы нам аднавіць тое падабенства да Бога, якое мы страцілі праз грэх і непаслухмянасць. Таму вельмі шчыра віншую вас з гэтым радасным святам. І жадаю, каб мы не толькі паверылі, не толькі прынялі, але сапраўды пераканаліся ў тым, што Христос з'яўляецца той адзінай крыніцай ласкі, якая здольная сёння уратаваць гэты свет. Бо толькі ў Христе мы па-сапраўднаму можам быць свабоднымі. Толькі ў паяднанні з ім мы будзем здольныя перамагаць зло, жыць у згодзе і прымірэнні, жыць у сапраўднай любові. Няхай надыходзячыя святы стануць добрай нагодай аднавіць у сабе ўсё тое добрае, што маем, каб праз гэта лепшым стаў і навакольны свет. Святла, радасці, супакою і Божага благаслаўлення на надыходзячыя святы Божага нараджэння, а таксама шчаслівага і благаслаўлёнага новага 2026 года. Са святам!